Прывітанне, сябры, працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вамі вядучы Віталь Цыганкоў. Дзеля чаго прапаганда палохае беларусаў ядзернай вайной, голадам, нападам захаду на Беларусь? Якія мэты гэтым яны спрабуюць дасягнуць? Ці адрозніваюцца хоць у нечым метады і матывы беларускай прапаганды ад расейскай? І чым яны падобныя да нацысцкай прапаганды ў 30-е і 40-е гады? Вось гэты комплекс пытанняў абмяркуем сённяшнім госцем «Свабоды». Сённяшнім госцем «Размовы». У варшаўскай студыі медыэксперт Павлюк Быкоўскі. Прывітанне. Вітаю вас. Павлюк, ну вот давайте адразу, можа быць, з гэтага, що вы пачалі, якія такія псіхалагічныя ці ідэйныя задачы ставіць прапаганда, калі яна нагнетае страсці, нагнетае напружанне, пачынаючы ад таго, што все вакол хочуць напасці на Беларусь, заканчваючы магчымасцю ядзернай вайны, сусветнага голаду і гэтак далей. Ну, тут можа дасягацца цэлы комплекс мэтаў, але я хацеў бы звярнуць увагу на прыёмы. Калі нам мяняецца карцінка, тое, што мы бачым, ну, то бок это называецца фреймінг, то бок калі мяняецца рамачка, то мы па-іншаму ацэньваем тыя факты, якія знаходзяцца ў сярэдзіне. Ну, нешта вырываецца з кантэксту, і нам здаецца, што яно мае іншае значэнне часам. Хаця факты самі пра сабе могуць быць і праўдзівымі. Акрамя таго, сацыяльныя псіхолагі кажуць пра тое, што мы найперш успрымаем кантэкст, а не дэталі, з якіх ён складаецца. Таму, калі не браць людзей такіх, якія працуюць з інфармацыяй найперш, а от звычайных спажыўцоў інфармацыі, то яны часцей за ўсё бачаць, вот это добрыя хлопцы, это кепскія хлопцы, вот это добрая падзея, это кепская падзея. А все падрабязнасці і ацэнкі ўзнікаюць ужо у адпаведнасці з тым, ці адпавядае та карціне свету, якая ёсць у галаве ў чалавека. І вось калі пачынаюць казаць, напрыклад, заходняму абывацелю пра тое, што з-за тых падзеяў, якія адбываюцца в Украіне, Расія можа пачаць ядзерную вайну, то адразу мяняецца ацэнка. Так, мы спачуваем украінцам, але мы, можа быць, баімся ядзернай вайны, і таму салідарнасць мы скароцім, напрыклад, да памеры дапамогі толькі бежанцам. А вось зброю не будзем накіроўваць в Украіну і гэтак далей. Гэта адзін з прыёмаў. Калі ж казаць пра Беларусь, то тут спрацоўвае іншае. Мы выспа стабільнасці, толькі ў нас усё больш-менш нармальна, а вось паглядзіце, там людзі стаяць па соль, хочуць набыць соль, хочуць набыць наш бензін і гэтак далей. Всё гэта паказвае, што толькі ў Беларусі можна знайсці шчасце. Ну, а шчасце забяспечвае адна асоба. Ну і калі вы кажаце пра кантэкст, таксама ён ствараецца і інтанацыяй, і таксама ён ствараецца эмацыйным успрыняццём інфармацыі. Вось, калі людзі часам проста сапраўды рэагуюць на гэтыя рэчы, але не на сутнасць. Ну так, безумоўна. І акрамя таго, ёсць адна з такіх, калі казаць пра менавіта тэлебачанне, то мы яго ўспрымаем вельмі пасіўна, традыцыйна. Я не кажу пра сённяшняе інтэрнэт-тэлебачанне, дзе можна уступаць у зваротную сувязь вельмі актыўна. А вось традыцыйнае можна спыніць, пераглядзець, вярнуць назад, прыслухацца яшчэ раз. Так, і можна задаваць пытанні, можна быць саўдзельнікам перадачы. То вось у традыцыйным спажыванні мы нават асабліва можам не ўглядацца в тую карцінку, якая ёсць на экране, мы можам чуць голас закадравы, які тлумачыць нам, што адбываецца, і верыць, што мы на свае вочы бачылі тое, пра што нам распавядалі. Гэты прыём таксама працуе. І вось у выніку, ну вось не ведаю, як вы, а я сутыкнуўся з тым, што некаторыя мае знаёмыя, якія ехалі з Беларусі ў Варшаву, везлі грэчку і соль, бо ведалі, што ў нас іх тут няма. І гэта людзі, якія, у прынцыпе, не былі настроеныя верыць дзяржаўнай прапагандзе. Яна да іх все роўна даходзіла. Ну вось цікава, дарэчы, чаму яна стала апошнім часам, менавіта беларуская прапаганда, такой даволі жорсткай агрэсіўнай. Памятаю, яшчэ ў свой час, годзе 20-м, Лукашенко казаў пра гэта, што, маўляў, занадта вы там асцярожна, сціпла паводзіце, трэба больш рэзка, і цэлая плеяда нарадзілася, я іх менш ведаю, на жаль. Мы іх, напэўна, на жаль, для вас вы іх лепш ведаеце, вы іх вывучаеце, вось, вымушаны глядзець, слухаць. Вось гэты наплыў такіх даволі аднолькавых агрэсіўных стыляў, стылі Азарёнка і многія падобныя, яны, па-вашаму, дасягаюць нейкага эфекта? Ці вот здавалася б, што традыцыйнае беларускае ўспрыняццё ўсё-такі больш звыклае да больш асцярожнай падачы інфармацыі?
Ну, насамрэч ёсць аўдыторыя для ўсяго і ў тым ліку для такога відовішча. Я бы сказаў, што калі прыгадваць дзейнасць азаронка, то хутчэй за ўсё яна накіраваная на тое, каб запужаць, запалохаць людзей, якія маюць пратэстовыя такія настроі. Каб яны пабачылі, што ну, вот, да кожнага прыйдуць, кожнага дастануць і гэтак далей. І таму ён як хунвейбін удзельнічае ў рэйдах, закрывае кнігарню там ці яшчэ штосьці падобнае робіць. Ёсць іншыя, якія працуюць быццам бы расказваючы праўдзівыя факты, але па-іншаму іх так выбудоўваюць і аказваецца, што адзіны паратунак гэта не разгойдваць човен, трэба застацца все як ёсць, і вось тады магчыма захаваецца і дзяржаўнасць, і праца, і будзе все да ладу ў Беларусі. Ну, ёсць розныя падыходы. Вот ёсць уражанне, што ў гэтых розных падыходах ёсць адзін даволі вялікі і спланаваны рэжысер, ці тут хто во што гаразд, і яны, прынцыпе, ну, адпавядаюць свайму там стылю, характару усе этой прапагандысты, ці, па-вашаму, ёсць адна структура, то, што называецца метадычкі, ці больш строгае нават кіраванне ўсёй этой прапагандысцкай кампаніяй? Ну, я бы сказал, што вельмі моцна адрозніваюцца каналы. Калі браць СТВ і некалькіх калумністаў газеты СБ Беларусь сегодня, то ў іх адзін настрой, і ён такі вельмі шалёны. Ёсць даволі разумная праца Ігора Тура, які задае нязручныя пытанні і сутыкае ілбамі апазіцыянераў. Ёсць тыя, хто даволі драўляна выказваюцца, это найперш на тэлеканале Беларусь-1, так і не шалёна, і не разумна. Ну, я думаю, што там якраз менш гледачоў. А ёсць перадачы, якія глядзяць, напэўна, толькі тыя, хто вымушаны глядзець. Я маю на ўвазе клуб рэдактароў, дзе сутыкаюцца кіраўнікі вот гэтых вось каналаў і выказваюцца, чаму Захад ва ўсім вінаваты, чаму Захад прымусіў Расею напасці на Украіну і чаму гэта не напад, а зусім іншая гэта абарона. Всё гэта разам працуе нейкім чынам і дае эфект, але вот ацаніць яго складана, бо мы можам сказаць, ну, як беларусы ставяцца, напрыклад, да ўдзела беларускіх жаўнераў у войнах за межамі Беларусі, мы можам сказаць пра ацэнку вайны в Украіне, але нам цяжка ацаніць іншыя з'явы, якія адбываюцца ў Беларусі. Ну, разве што, можа быць, давер-недавер да Александра Лукашэнкі. Калі казаць пра такія нейкія агульныя словы пра тое, што часам параўноўваюць беларускую расійскую прапаганду з нацысцкай. Ну, некаторыя лічаць это перабольшваннем, але ўсё ж такі менавіта я сустракаў тэксты, дзе спецыялісты, в тым ліку і вы, якраз пісалі пра тое, што тут ёсць рэальныя падставы параўноўваць і праводзіць паралелі. Які б самыя галоўныя вы назвалі? Чым яны падобныя, гэтыя метады прапаганды? Ну, калі казаць пра гэтыя прапаганды, то трэба зазначыць, што нацысцкая прапаганда была ў таталітарнай дзяржаве. Зараз у нас рэжымы аўтакратычныя і ў Беларусі, і ў Расіі, у іх адсутнічае ідэалогія. Яны кажуць, што яна быццам бы ёсць, але насамрэч это стос вельмі супярэчлівых выказванняў Александра Лукашэнкі, выкладзеныя на паперы, і за выключэннем студэнтаў некалькіх ВНУ гэта ніхто не вывучае. Рэальныя ідэалагічныя супрацоўнікі абапіраюцца на нейкую кан'юнктуру, як яны разумеюць, а гэта зусім іншае. У таталітарных дзяржавах грамадзяне за кошт таго, што ёсць агульная ідэалогія, працуюць на тое, каб падпарадкаваць адзін аднаго, то бок я буду сачыць за тым, каб вы адпавядалі, ваша дзейнасць адпавядала догме, у тым ліку дзейнасцю сям'і, вы будзеце сачыць за мной, і все разам мы будзем сачыць, каб это рабілі все астатнія. І хто будзе вылучацца з гэтага, той адразу трапіць пад рэпрэсіі. Такога ў Беларусі няма. У Беларусі і ў Расіі ёсць хутчэй такія палітычная кан'юнктура, ёсць кан'юнктура проста спадабацца начальству, і ёсць імітацыйная дзейнасць, калі праводзяцца мітынгі, на якія людзі прыходзяць не таму, што маюць пэўнае перакананне, а таму, што яны адміністрацыйна падпарадкаваныя. У таталітарных дзяржавах, ці то у Германіі Гітлера, ці то у Паўночнай Карэі, ці ў сталінскія часы ў Савецкім Саюзе, людзі ў тым ліку верылі ў тое, што прасоўвалася, і некаторыя людзі, нават, можна сказаць, большасць,
цалкам магчыма, што это была большасць, прыходзілі па зову сэрца на падобныя мерапрыемствы і там разам клеймілі ворагаў і выступалі ў падтрымку павадыра. Пакуль- Такога ў Беларусі няма. Пакуль вы кажаце больш пра адрозненне, а в чым Так. все-таки падабенства, калі яно ёсць? Падабенства, безумоўна, ёсць, бо насамрэч прыёмы прапаганды, ну, яны распрацаваныя даўно і адтачваліся даўно, і яны новых амаль што не выдумляецца. Гэта найперш праца на эмоцыях людзей, і гэта супадае. Гэта спроба сабраць людзей у вялікія маршыруючыя калоны ці мітынгі, дзе каб усе пабачылі, што яны людзі Все як адзін. все як адзін і все мусяць яднацца. І вырвацца адтуль это не проста непрыемна, а гэта небяспечна. Выглядае, што небяспечна, але насамрэч тады это выглядала па-сапраўднаму небяспечным. Сёння гэта не вельмі камфортна, хаця можа камусьці здавацца небяспечным. Бо насамрэч рэжым зараз адрозненне таталітарных ад аўтарытарных рэжымаў, тое, што аўтарытарныя рэжымы хочуць больш лаяльнасці і маўчання, чым шчырай падтрымкі. І вось шчырую падтрымку нават яны вытаптваюць, калі яна адбываецца нескіраваная, ідзе знізу. А вось это, што вакол все ворагі? Гэта якраз вядомы прыём таксама. Трэба яднацца вакол сцяга, такі тэрмін ёсць. Все аб'ядноўваюцца вакол лідара, які адзіны мусіць нас усіх выратаваць, і асабліва такое працуе падчас вайны. У Расіі гэта працуе, у Беларусі это не вельмі працуе. Некалькі спробаў было казаць, што толькі вакол Лукашэнкі трэба яднацца. Гэта не ўспрымалася грамадствам у вельмі сур'ёз, але разам з тым у нейкай ступені гэта працуе, бо з'яўляецца пытанне, калі вытапталі ўсё палітычнае поле, то запытваецца, хто калі не ён. І гэта таксама Беглыя. гэта ўжо альтэрнатыўная намінацыя, вешаюцца ярлыкі на палітычных апанентаў, якія дапамагаюць іх вывесці з катэгорыі роўных, вывесці з катэгорыі з тых, з кім можна весці размову, і, можа быць, дэгуманізаваць, бо той самы Григорій Зарёнак любіў рабіць перадачы нават з шыбеніцай, таму трэба зазначыць, што гэта абсалютна не ўкладаецца ні ў якія магчымыя варыянты нават на сённяшнім расійскім тэлебачанні. Калі мы ведаем вядомыя гістарычныя прыклады, гэта геноцид в Руандзе, і што тады пасля яго былі пакараныя супрацоўнікі гэтага радыё Сямі Халмоў, якое вот якраз дэгуманізавала апанентаў, называла іх тараканамі, як Заронак называе іх всякімі апошнімі словамі. Ці мы ведаем выпадак, калі НАТО бамбавала Сербію, в тым ліку бамбавалі і будынак тэлебачання, калі не памыляюся, дзе якраз быў цэнтр сербскай прапаганды, якая таксама малявала касавараў не людзьмі. То, по-вашаму, вось беларуская прапаганда ў самых сваіх яркіх праявах, она пераступіла той агульнапрызнаны нейкі міжнародны момант, тую рысу, за якой яны проста парушаюць агульначалавечыя законы, за якімі в іншых сітуацыях наступіла бы проста адказнасць крымінальная, а не маральная? Калі ідзе гаворка пра распальванне вайны, то ў Беларусі ёсць такая адказнасць крымінальная. Калі казаць пра сацыяльная варожасць ёсць адказнасць. Сацыяльную варожасць, то таксама ёсць. Але тое, пра што мы зараз з вами гаворым, мусіць вырашаць суд. Калі казаць пра такія экспертныя разважанні, што з чым можна параўноўваць, то гэта выбіваецца з агульнага шэрагу. Прынамсі, в России носили дерьмо в студии и обливали оппоненту, ці пагражалі абліць, але в Беларусі ўжо выкарыстоўвалі шыбеніцу на экране і заклікі да расправаў. Гэта не дазваляла сабе нават расійскае тэлебачанне. Але калі мы паглядзім прыклады тое ж самае сербскае тэлебачанне, то заклікі да расправаў там былі. Яны камуфляваліся пад тое, што нас пакрыўдзілі, ёсць наш свяшчэнны абавязак адпомсціць за тое, што з намі зрабілі. У прынцыпе, да гэтай рысы пакуль што на беларускім тэлебачанні не перайшлі. І калі, можа быць, падводзіць апошняй хвіліне нашай размовы вынікі, наколькі яна, па-вашаму, в цэлым з'яўляецца эфектыўнай? Вы сказалі, што так немагчыма дакладна вызначыць, но все-таки апіраючыся на пэўныя сацыялагічныя лічбы даверу да дзяржаўных СМІ. Як яны выглядаюць? Тут атрымліваецца даволі цікавая штука. Давер да дзяржаўных медыяў невялікі, але людзі сталі іх часцей глядзець. І ёсць вытлумачэнне.
Людзі часцей глядзяць дзяржаўныя медыа, бо менш даступныя недзяржаўныя. І па другой прычыне яны хочуць зразумець, што хоча начальства. Бо ўжо зараз ёсць адчуванне таго, што гэта не тэлебачанне, а прапаганда, якое кажа тое, што загадала начальства. Адпаведна, мы можам паспрабаваць угадаць, што гэтае начальства хоча. Гэта не значыць, што мы ўгадаем, але у шмат у каго ёсць такое адчуванне. І гэта павялічвае прагляды, але не значыць, што павялічвае давер. Давер да дзяржаўных медыа падае. Дзякуй, Паўлюк. Мы размаўлялі пра тое, чым адрозніваецца і чым падобная беларуская расійская прапаганда да нацысцкай прапаганды 30-х і якая яе эфектыўнасць у сённяшняй Беларусі. Размову правёў Віталь Цыганкоў, госцем быў Паўлюк Быковскі. Заставайцеся з Белсатам.